Цурганова Крысціна, Владимир Дубовка, часіна ды сокам рабіны. Часіна ды сокам рабіны, качаеш мяне чарнабыллем. Надзіды на востры шыпшынік, ці сэрца, ці дух мой збілі. Калышуцца скаргі мокнуць, разносіцца разам пялёсткі. Не хоча Владимир Дубовка спяваць пад зазубраны лёскат. Пачаў, хай канчае другія, шляхі шукаю сябе. Загіну, нехай загіну, мне гімнамі будуць завеяць.